Тарая Надзея Викторовна – советская разведчица и медсестра партизанского отряда «Бура», Герой Советского Союза, кандидат медицинских наук, старший лейтенант медицинской службы. Народилася 24 кастрычніка 1921 года у сям'і служачага. Скончыла 10 класаў сярэдняй школы ў Красноярску, куды пераехала сям'я. У 1939 годзе паступіла ў першы Маскоўскі медыцынскі інстытут, затым па сямейных абставінах перавялася ў Мінскі медінстытут. З пачаткам Вялікай Айчыннай вайны, знаходзячыся на тэрыторыі часова акупаванай нямецкімі вайскамі, удзельнічала ў рабоце падпольнай арганізацыі ў горадзе Смалявічы Мінскай вобласці. З ліпеня 1942 года была сувязной разведчыцай, медсястрой партызанскіх атрадаў, сталінская пяцёрка, бура, брыгады дзядзькі Колі. Удзельнічала ў аперацыях па выбуху мастоў, нападзенні на варожыя абозы, не раз уступала ў бой з карнікамі. Па заданні арганізацыі прыняла ўдзел сумесна з Марыяй Барысаўнай Осіпавай і Еленай Рыгораўнай Мазанік у падрыхтоўцы аперацыі па знішчэнні генеральнага камісара Беларусі Вільгельма Куба. Адразу пасля правядзення аперацыі ўсю сям'ю Надзеі, Алену Мазанік і Марыю Осіпаву вывезлі самалётам у Маскву. Указам Прэзідыума Верховнай Рады СССР ад 29 кастрычніка 1943 года за геройскі подвиг, выяўлены пры выкананні баявога задання ў тыле суперніка. Тарая Надзеі Віктораўне прысвоена званне Героя Советского Союза з уручэннем ордэна Леніна і медалі «Залатая звязда». Пасля вайны ў 1947 годзе скончыла першы Маскоўскі медыцынскі інстытут, працавала дырэктарам санітарнай асветы Міністэрства аховы здароўя СССР, дацэнтам кафедры хірургіі першага Маскоўскага медыцынскага інстытута. Памерла 7 верасня 2011 года, пахаваная на Траекураўскіх могілках у Маскве. У Маскве на будынку Маскоўскага дзяржаўнага медыцынскага універсітэта імя Сечанава, у якім яна працавала, устаноўлена мемарыяльная дошка.